Мої дорогі парафіяни, брати і сестри у Христі, слухачі недільної проповіді. На початку Святої Мши Костел у другу неділю Адвенту молиться до Бога наступними словами. Усемогутний і милосердний Боже, учини, каб земные клопоты не перешкоджали нашему імкненню идти насустрач Твоему Сыну. А дар небесной мудрости нехай приведе нас до едности с Христом, нашим Збавцем. Мы просим Бога, нашего Отца, каб наши земные клопоты, якія нам близкие и потребные, бо без их так само мы не можем, бо мы живем на земле, у теле, але каб яны не перешкоджали нам идти насустрач Христу. І тому пророк Ісая сьогодні у першому читанні каже так: «Промовляйте до серця Єрусалима». Хочу промовить до серця детей Божьих, до серця верующих людей. Відомо, що неверующие не слухають проповідь, не читають Слова Божого і не імкнуться до Його, на жаль. Але Слово скеровано до детей Божьих. Поглядите, сколько надеи у сьогоднішнім слові пророка Ісаї. Промовляйте до серця, бо голос того, хто кличе в пустині, каже: «Подрихтуйте дорогу Пану, раўняйте у степі шлях нашому Богу». Усе наші сцяжыны жыццёвыя, яны павінны ісці ў адным напрамку, хоць мы рознымі шляхамі ходзім. Іншым шляхам ты ідзеш на працу, іншым ідзеш у магазин, іншым ідзеш, каб адведаць сваіх бацькоў. Розныя шляхі ў нас, не? Але ўсе павінны ісці ў кірунку дому Отца. Все павінны зыходзіцца ў адзін шлях. Гэтым шляхам ёсць Езус. Вельмі важна, каб мы, хрысціяне, веруючыя людзі, умелі сканцэнтраваць сваю ўвагу і падпарадкаваць усе свае зямныя памкненні, свае клопаты, ось, скіраваць іх у адным кірунку, у адным напрамку, не неба. Гэтую ласку Гасподь нам асаблівым чынам дае падчас Адвенту. І пророк Ісая каже далей. Глядите, кожная долина узвысится. Кожная долина узвысится. Ведаете, у Библии сказано, что наши шляхи – это не Божьи, а Божьи – это не наши. И долина, часами мы не бачим, да, конца, что может быть в этой долине. Але пророк каже, вона може узвиситися, може перетворитися в гору. Ти не бачиш ніякої перспективи, але Господь може показати тобі ту перспективу, і ти побачиш узвишу. Ти побачиш надію. Так як у пустині, чоловік, зголодавшийся, сосмаглий, переживає такий момент, некої ілюзії, не? Там море, там вода. Не? У Бога немає ілюзій. У Писанні сказано, Бог виконує свої обіцяння. Кожная гора, наоборот, поглядите, кожная гора и пагорок понизятся. Это так само символика пыхи, гордыни гэтага свету. Усе, хто лічаць себе кімсьці, и не лічацца ані з Богом, ні з людзьмі, да, стаяць на гары, на ўзвышы, маюць уладу і думаюць, што яны кіруюць усім, што ў іх руках уся улада, не будуць паніжаны. Так сказано ў Пісанні. Пыхлівым Бог супротивится, а покорным дае ласку.
Першыя будуць апошнімі, апошнія будуць першымі. Это Божыя шляхі. Вось гэта вельмі важна. Разумець нам, веруючым людзям, што Божая справядлівасць, яна ёсць у гэтым свеце. І ніколі ў гэтым не павінны мы сумнявацца. Выбоістыя дарогі стануць раўнінай. Часамі мы у сваім горадзе бачым вось такія сітуацыі, дзе у мікрараёнах, такіх на вуліцах частных сектароў ёсць такія выбаіны. Там зараз едзеш, там ды-ды-ды-ды-ды-ды-ды-ды. Хаця там кажуць, што асфальт паложаны яшчэ ў савецкія часы. Але чамусьці асфальту там няма. У перспектывы Божай вось гэты ўсе выбоіны, ўсё это вось чалавечая ложь, усялякая неправда, всялякі падман, усе гэтыя выбоіны, лжы, яны стануць раўнінай. Перад Богам усё будзе ясна і празрыста. Ланцугі гор стануць далінай. Тое, што, разумееце, глядзіш на ланцугі гор, і табе здаецца, якая мощь, якая веліч у гэтым усім. А по-божаму можа стаць этой зноў далінай в один момант. Это Божае распаражэнне. Бог кіруе лёсам гісторыі, не чалавек. Бог даўшы волю чалавеку, Бог даў чалавеку падпарадкаваць гэты свет. Але, на жаль, мы бачым, як чалавек распаражаецца гэтым светам. Таму прарок Ісая кажа: «Зрабі моцным голас свой, Єрусалим, які нясеш добрыя весткі. Зрабі моцным свой голас і не бойся. Скажы гарадам юдэйскім: вось Бог ваш, вось Пан прыходзіць з моцаю, і плячо ягонае, што мае ўладу. Узнагарода ягоная з ім, адплата ягоная перад ягоным абліччам. Усё у руках Господа, кожнаму аддасць Бог тое, на што ён заслугоўвае. І ў гэтым, мае харошыя, мы ніколі не можам сумнявацца. Як пастыр ён будзе пасвіць статак свой, ягнятаў будзе браць на рукі і насіць на грудзях сваіх, з клопатам будзе вадзіць кормячых авечак». Это слово Бога. А Бог верны сваім абяцанням. Это не першая пандэмія, не першыя крызісы ў гісторыі чалавецтва. Але праз гэта Бог хоча нешта нам паказаць. Мы павінны вучыцца гэтым знакам часу. Да чаго заклікае Гасподзь? Да пакаяння, да навяртання, да таго, каб мы сцежкі ўсе свае кіравалі у кірунку неба і падпарадкавалі ўсе свае зямныя справы справам Божым і не заблукалі. А д'ябал вельмі хітра робіць у сучасным свеце. Ён усе шляхі людскія адварочвае ад шляху Божага. Тут тваё царства, тут пануй, тут жыві, тут радуйся, там нічога. О, не. Там якраз такі перспектыва самая галоўная. Таму святы Пётр сёння ў другім чытанні заклікае нас, веруючых людзей. Мы паводле абяцання Божага чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх прабывае справядлівасць. Божая справядлівасць заўсёды будзе. Была, ёсць і будзе. Таму, мілаваныя, чакаючы гэтага, пастарайцеся, кажа Пётр, каб ён, наш Отец, знайшоў вас бездакорнымі і беззаганнымі у супакой. Нават веруючыя людзі сёння паддаюцца паніцы і часамі кажуць: «Ойча, вось страх некі прабірае, пра будучыню, пра тое, гэта, тут непарадак, зласлівасць, паглядзіце, якая нервознасць кругом, як наша бацькаўшчына зараз церпіць, глобальны свет церпіць па прычыне пандэміі, а наша краіна церпіць таксама.
Церпіць несправедлівасць, церпіць гвалт, церпіць непавагу да чалавечай асобы. Это цярпенне нашага народа. Але не трэба апускаць голову, не трэба паддавацца паніцы. Давяраем нашу краіну Богу. І той, хто пасягае на Божыя справы, падымае перст на Божыя справы, ніколі не выстаіць. Это трэба разумець. Трэба вучыцца гісторыі. Калі хто не грамотны, няхай чытае гісторыю хрысціянства. Таму абсалютна ніколі не апускаем рукі. Супакой сэрца і вялікі давер да Господа. Это тое, што павінна асаблівым чынам сёння напаўняць нашае асяроддзе людзей веруючых, нашы храмы, нашыя сем'і. Давяраць Господу ўсё. Езус асаблівым чынам паказвае нам сваю любоў. Ён сам прайшоў праз шлях выпрабавання і цярпення. Хто хоча ісці за мной, няхай бярэ свой крыж і мяне наследуе, так сказано ў Евангеліі. І нармальнае жыццё хрысціяніна – это менавіта прабыванне з Хрыстом і праходжанне ўсіх гэтых этапаў цярпення, ачышчэння. Это Божая перспектыва. І мы вучымся Богу давяраць. Таму не апускайце ніколі галовы і ніколі не паддавайцеся паніцы. Я сёння казаў на ранішняй імшы, калі адпраўляў таксама на 11 гадзін. Я казаў, што, напрыклад, для мяне это вялікі знак Божы, за што я ўдзячны Господу. За гэты перыяд, калі пачыналася пандэмія, калі это ўсё неяк напружана і палітычна і так далей, Господь храніў маё сэрца ад нейкай панікі. Чаму? Я разумею, таму што я пастыр, я святар, я отец сям'і. Калі пастыр і отец паддасца паніцы, то як будуць паводзіць яго дзеці? Я слаўлю, Отец, Тебе за гэта. Што маё сэрца напоўнена супакоем і вялікай надзеяй на тое, што Ты ўсім кіруеш. Я Табе давяраю маю пасту. Я Табе, Отец, давяраю маю сям'ю і давяраю маю краіну. А Табе, Небесная Богородица, наша Маці, і беззаганнаму сэрцу асаблівым чынам аддаю нашу краіну. Амінь.